вы чуеце, як сава кугіча? А чаму яна так кугіча? Гэта яна пужае яшчура з нашага яроменскага балота. Моя прабабуля рассказывала мне такую гісторыю пра нашу вёску. Але ж раней гэта была не вёска, а хутар. Дык вось, у даўнія гады, калі нашы продкі засялялі гэтую мясцовасць, навокал стаялі балоты, а ў балоце жыў яшчур. І вось людзі яго вельмі спалохваліся. Але ж казалі, хто яго не баіцца, той і заселіцца на гэтых месцах. Вось так кугітала сава. А яна тут пры чым? Ды вось, калі сава пачынала кугітаць, яшчур хаваўся ў ваду. Пасля гэтага людзі нешта рабілі, працавалі да той пары, покуль яшчур зноў не вылезе з вады. А калі вылезе і сядзе на беразе балота, людзі яго баяліся, вельмі непрыглядны быў. А вы запытайце, як яго прагналі з тых мясцін? Ды вось, людзі, якія сяліліся ў Яроміна, былі вельмі галасістыя. Яны вельмі гучна спявалі. Ды так моцна. А яшчуру спадобалася цішыня. Вось ён і пакінуў гэтыя мясціны. Раней на месцы, дзе стаіць наша вёска, быў хутар. Першы жыхар быў пан, якога звалі Ярома. Ён пачаў засаджваць палі, а людзі, якія прыязджалі да гэтага месца, працавалі на пана. Яшчэ ён надзяляў гэтых людзей зямлёй. Яны будавалі хаты, працавалі на ёй. Таксама я ведаю, што на гары ў хутары пан пабудаваў вялікую мельніцу. А чаму так, запытайце вы таму? Да таму, што на гары ўвесь час было ветрана, і мельніца працавала без перадыху. Далей пан Ярома пачаў прыгожваць хутар. Яго мэтаю было засадзіць вялікую рошчу. І ён пачаў засаджваць яе. А садзіў алеямі вось як. Алея ліп, алея бяроз, алея клёнаў, алея дубоў, алея акацыі, ну і гэтак далей. А калі пачыналася вясна, то ўсё адно за другім расквітала. Было вельмі прыгожа. Моладзь весялілася, гуляла па рошчы. Гэта былі вельмі прыгожыя мясціны. Зараз той прыгажосці мала чаго засталося. Прайшлі гады, не стала пана. І людзі